У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Чалавеку, каб пражыць, каб выжыць, трэба спажываць ежу, трэба нешта есці. І адным з такіх падставовых пакармаў тое, што падставовай ежай з'яўляецца для кожнага з нас, гэта хлеб. Але таксама сёння пачуем пра хлеб, пра які мы патрабуем, можа, больш гэтага хлеба, чым матэрыяльнага, больш, чым гэтага хлеба, які зроблены з мукі, а менавіта пра Хрыста, які сам сябе называе хлебам жывым. Гэтую святую імшу я ахвярую за вас, браты і сёстры, малюся за ўсю нашу парафію, каб Бог благасловіў усім нам. Таксама малюся за ўсіх нашых памерлых парафіянаў, каб дасягнулі жыцця вечнага. Каб наш удзел у гэтай святой Еўхарыстыі быў годным, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся усемагутнаму вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам, занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памоліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молимся. Падтрымлівай, Пане, Тваіх верных і адары вечнай дабрынёю тых, хто прызнае Цябе стварыцелем і Панам. Аднаві дадзенае ім жыццё і захавай адноўленае. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына,
які з табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі Зыходу. У тыя дні пачала ўся супольнасць наракаць у пустыні, і казалі сыны Ізраіля супраць Маісея і Аарона: «Лепш бы мы загінулі ад рукі пана ў зямлі егіпецкай, калі сядзелі пры катле з мясам і спажывалі ўдосталь хлеба. Вы прывялі нас у гэтую пустыню, каб замарыць голадам увесь Сыход?» Тады пан сказаў Маісею: «Вось я пролью на вас хлеб з неба, і штодня народ будзе выходзіць і збіраць, колькі трэба на дзень, каб мне выпрабаваць яго, ці будзе ён паступаць супраць майго закону, ці не. Я пачуў нараканні сыноў Ізраіля. Скажы ім: вечарам будзеце есці мяса, а раніцай будзеце насычаны хлебам, і спазнаеце, што я пан Бог ваш». Увечары наляцелі перапёлкі і пакрылі ўвесь стан, а раніцай раса лягла вакол лагера. Калі ж раса знікла, на паверхні пустыні з'явілася нешта дробнае і зярністае, нібы іней на зямлі. Убачыўшы гэта, сыны Ізраіля казалі адзін аднаму: «Што гэта?» Бо яны не ведалі, што гэта. Тады Маісей сказаў ім: «Гэта хлеб, які пан даў вам для спажытку». Гэта Слово Божае. Чытанне паслання святого апостола Паўла да эфесцаў. Браты, кажу гэта і сведчу ў пану, каб вы больш не жылі, як жывуць язычнікі ў марнасці свайго розуму. Не гэтаму вы навучыліся ад Хрыста, калі сапраўды чулі пра яго і вучыліся ў ім паводле праўды, якая ёсць у Езусе, але таму, каб адкінуць ранейшыя паводзіны і свайго старога чалавека,
што знішчае сябе зманлівымі пажадлівасцямі. Таму, каб абнавіць дух вашага розуму і апрануцца ў новага чалавека, створанага паводле Бога ў справядлівасці, святасці і праўдзе. Гэта Слова Божае. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час, калі людзі ўбачылі, што тут няма ні Езуса, ні ягоных вучняў, селі ў чаўны і прыплылі ў Кафарнаум, шукаючы Езуса. Калі ж знайшлі яго на другім беразе мора, сказалі яму: «Рабі, калі ты прыбыў сюды?» Езус адказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, шукаеце мяне не таму, што бачылі цуды, а таму, што з'елі хлеб і насыціліся. Клапаціцеся не пра ежу, якая гіне, але пра ежу, што застаецца на жыццё вечнае, якую дасць вам Сын чалавечы. Бо яго пазначыў Бог Айцец». А яны сказалі яму: «Што нам рабіць, каб выканаць справы Божыя?» Езус адказаў ім: «У тым справы Божыя, каб вы верылі ў таго, каго Ён паслаў». Народ сказаў яму: «Які ж ты зробіш цуд, каб мы ўбачылі і паверылі табе? Што ўчыніш? Айцы нашы елі ману ў пустыні, як напісана: хлеб з неба даў ім есці». Езус адказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, не Маісей даў вам хлеб з неба, але Айцец мой дае вам сапраўдны хлеб з неба. Бо хлеб Божы ёсць той, які сыходзіць з неба і дае жыццё свету». Тады сказалі яму: «Пане, давай нам заўсёды такі хлеб». Езус адказаў ім: «Я ёсць хлеб жыцця. Хто да мяне прыходзіць, не будзе галодны, і хто верыць у мяне, ніколі не будзе прагнуць». Гэта слова Пана. Сёння вось чулі у першым чытанні сітуацыю, у якой апынуўся Ізраіль, і вельмі можам шмат прыкладаў знайсці таксама з нашага жыцця, калі вось трошку адчытаем гэта так троху бліжэй. Ізраіль выйшаў з Егіпта, выйшаў з той няволі, з таго рабства, там, дзе іх прыгняталі, дзе забівалі, дзе чалавек, як ведаеце, калі зняваецца такім нявольнікам, то ён бывае ставіць яго на роўні з жывёламі, а часамі нават ніжэй. І вось выходзячы з гэтай няволі, з гэтага рабства, раптам аказваецца, што нешта гэтыя вось усе знакі і цуды, якія зрабіў Бог для Ізраіля, яны забыліся. Бо раптам аказваецца так, што, слухайце, а ў гэтай няволі не было так дрэнна. У нас там цэлыя катлы гэтага мяса былі. У нас хлеба было, у нас усяго было. Нам усяго хапала. Чаго ж мы вось
Чаго ж мы вось тут на пустыні паміраем? Чаго ж мы вось праходзячы праз робячы гэты пераход, гэтую Пасху так церпім? Раптам так аказалось, што ў нявольнікаў былі цэлыя катлы гэтага мяса і хлеба было пад дастаткам. Вядома, што гэта вось чалавечае ваабражанне так заўсёды дзейнічае, што калі вось так апынуўся, можам з нашай сітуацыі знайсці сабе прыклады, напэўна, кожны з нас у сваім жыцці, калі ты дасведчыў Бога, калі Бог цябе крануў і ты знаходзішся вось зараз тут, то можа калісьці таксама ўзнікалі такія думкі, а чаго ж я вось у гэтым увогуле касцёле зараз так мучаюся, чаму ж мне трэба вось хадзіць у гэтую нядзелю, уставаць, калі мог бы паехаць на дачу, на возера, мужчыны, можа, на рыбалку, праўда, вось дзесьці выбрацца з сям'ёй, паехаць да блізкіх. Чаму мне гэтыя вось пасты забавязваюць у пятніцу і трэба пасціць і мучыцца? Вось не ведаў я гэтага Бога, і было мне неяк лепей і прасцей у гэтым жыцці. Было вось заўсёды неяк, так можам сказаць, што ў нас усё было тады. У нас былі цэлыя вось гэтыя катлы мяса. Насамрэч, правда, дарагія маі, што не было так вось прасцей у жыцці, не было у Ізраіля, напэўна, гэтых вось цэлых катлоў мяса і хлеба кучы не ваяліся ў Егіпце. Сапраўды яны былі там нявольнікамі, былі рабамі і не мелі гэтай свабоды. І вось так сталася, што гэты народ, які наракае на Бога, паглядзіце, які адказ атрымлівае ад самого Бога. Па логіке і па, напэўна, нашай справядлівасці, калі вось такі неудзячны, такі чалавек, які б да нас так адносіўся з такой неудзячнасцю, якому мы шмат дабра, якому мы ўратавалі, якога мы ратуем да гэтай пары, на нас папросту вось мае такія думкі, мае такую злосць да нас, ну што б мы падпомсцілі яму, і напэўна было б нашае пакаранне вельмі жорсткім. Адказ Бога ён іншы. Адказ Бога такі, што вы будзеце есці і вы насыціцеся. Вам гэтага хопіць, і будзе ў вас і мяса, і дае ім гэты хлеб, гэтую манну, якую яны атрымліваюць, і вельмі такая таксама цікавая з ёй рэч робіцца. Ввогуле, што такое, што гэта значыць манна, да гэтай пары, праўда, не ведаем. Само слова азначае, што гэта? Манху з габрэйскай мовы. І вось тое, што дае ім Бог, той хлеб, тое, што ім неабходна для таго, каб пражыць гэты дзень, яно застаецца ў іх толькі на адзін дзень. Яны не могуць з гэтага зрабіць запасу. Гэты хлеб, гэтую манну, гэты хлеб нябесны, як яны яго называюць, яны не могуць яго таксама не могуць яго забраць, але таксама на гэты хлеб яны не запрацавалі. Не было нейкага труду, каб вось менавіта на гэты хлеб зарабіць, а гэты хлеб, які дае ім кожны дзень Бог. І праз той гэты вось досвед атрымання гэтага хлеба Ізраіль таксама навучыўся вельмі важнай рэчы. У тым, што іх жыццё, іх лёс, ці будуць яны заўтра штосьці есці, а ці заўтра будуць яны жыць, у іх усё ў руках Божых. Усё маё жыццё таксама залежыць ад Бога. І гэта таксама слова для нас, браты і сёстры, каб мы таксама гэтаму вучыліся. І вучыліся, што Бог будзе аб нас клапаціцца, што Ён нас не пакіне, і нават у той пустыні, у тым пераходзе, якім мы знаходзімся зараз. Мы ўжо з'яўляемся свабоднымі, бо мы ідзём, мы ведаем, куды мы ідзём, мы зараз робім гэтую Пасху разам з Христом. У Евангеліі, якім сёння вось пачынаецца такімі словамі, што людзі убачылі, што оказывается, тут няма Езуса, і пачалі яго шукаць. Таксама вельмі цікавая прадгісторыя гэтага, вельмі вядомы фрагмент і гэтая сцэна з Евангелія. Перад гэтым Езус размножыў хлеб і накарміў, там, не ведаю, 5, можа 10 тысяч, колькі гэтых было, не лічачы жанчын і дзяцей, праўда, невядома, але мноства народу было накормлена. І людзі цяпер вось кажуць, зарыентаваліся Езуса, няма, іх шукаюць яго і ідуць вось у Кафарнаум, бягуць на гэтых лодках, але каб толькі быць з ім. І Езус тое, што калі іх сустракае, адказваючы на іхнае пытанне, ён кажа, я ведаю, чаму вы тут.
Я ведаю, чаму вы сюды вось прыйшлі. Чаму вы мяне шукаеце? Праўда, варта, можа, і нам сёння задаць гэтае пытанне, чаму я вось тут? Таму што Езус заспакаивае мае такія патрэбы, якія мне ёсць штодзённыя. Кажуць часамі: Боженька, дай нам здароўя, Боженька, зрабі нам вось, каб праца была, каб дзеці паступілі. Вось, можа, дай нам гэтага яшчэ хлеба, якога ты размножыў, таго, што нам патрэбна вось у нашай штодзённасці. І гэта, не кажу, што гэта зусім дрэнна, бо ўсё ж такі Езус размнажае гэты хлеб і не адзін раз. Але гэты хлеб, які ён размножыў, гэтае размнажэнне хлеба, гэта было толькі, вось такі прадсмак, толькі такая, можа, заповедь таго, пра што хоча Езус сказаць, што ёсць найважнейшым. І гэтыя людзі, якія шукалі Езуса, яны яму кажуць: дык што нам рабіць, каб выканаць справы Божыя? І вось гэтае так сапраўды пытанне, яно ставіць іх нароўні з тым, што рабілі да гэтага фарысеі, што рабілі да гэтага кніжнікі, што рабіў кожны да гэтага пабожны габрэй. Вось гэта найпрасцейшае пытанне, якое можа быць у чалавека веруючага. Гэта найпрасцейшы выхад з сітуацыі, я так сказаў. І гэта можа быць таксама пытанне, якое можа задаваць не толькі хрысціянін. Кажа, што нам рабіць? Вось якія запаведзі? Адкуль дакуль нам вось можна, а што нам нельга? Ці можна нам вось, напрыклад, там есці мяса ў пятніцу? Ага, не можна. Добра, гэта значыць пост. Хадзіць у нядзелю ў касцёл, ўсё, гэта таксама вось абавязак, ясна, з гэтым чётка і ўсё ясна. Яны просяць вось такіх канкрэтных запаведзей, тых, якіх ужо фарысеі сабе зрабілі вельмі шмат, і якія, кажу, мала чым адрозніваюць тады хрысціянства, іудаізм ад іншай рэлігіі, бо прыйдзеце ў якуюсьці Якуцію і шаман скажа вам: вось гэты венічак, вось гэтую вербачку, якую зараз запаліш дома ў хаце, а гэтыя траўкі пап'еш. І нам было, кажу, заўсёды вельмі проста, каб мы будзем выконваць сваё хрысціянства вось менавіта такім чынам. Прыйду, пасвячу вербачку, прыйду пазней, як кажуць, свяцонку забяру, пазней гэтую свечку грамнічную. І вось усе нібыта пункты з майго хрысціянства, калі іх выпісаць, вось гэтыя абавязкі, то можам сябе смела назваць альбо фарысеямі, альбо прадстаўнікамі таксама іншай рэлігіі. Христос кажа, што ва ўсім гэтым і ўсё гэтыя абрады, гэтыя нашы звычаі, традыцыі, усё гэта мае сэнс толькі тады, калі вы зразумееце, хто сапраўды з'яўляецца Сынам Божым, хто сапраўды з'яўляецца крыніцаю жыцця. І кажа нам вось менавіта аб той рэчы, якое вельмі важнае, што Христос ёсць той хлеб жывы, які сышоў з неба, які дае жыццё свету. І гэтае слово кажа ён аб Еўхарыстыі, аб святой камуніі, тым, чым мы з'яўляецца цэнтрам вось гэтай святой імшы заўсёды. А тое, што павінна быць мэтою нашага жыцця. Я вам кажу, так кажу, можа, смела, але гэта не моя такая думка. Рабіце ў жыцці ўсё, што захочаце. Любыя рэчы. Але так, каб вы маглі заўсёды прыйсці ў касцёл, і святар скажа табе цела Хрыста, а ты яму можаш сказаць: аман. Так, Боже, я хачу цябе прыняць. Так, Боже, я хачу быць з табою. Так, я хачу, каб ты сапраўды быў для мяне вось гэтую крыніцаю жыцця вечнага. Каб ты даваў мне гэтае жыццё. Жывіце так, як хочаце, але каб заўсёды маглі прыняць цела Хрыста. Гэта вельмі важна, браты і сёстры, бо мы можам таксама быць, так як вось гэты дыялог, які працягваўся сёння, можам быць так, як гэтыя габрэі, якія кажуць: не, дык ты зрабі нам цуд, дай нам яшчэ вось якісьці знак. Які ты нам знак можаш зрабіць? Боже, вось напрыклад, зноў жа такой хітрасцю, вось быў Маісей, які вось накарміў натоўп там у пустыні.
Правда? І габрэі, якія забыліся, што Бог вывеў іх з Егіпта, забыліся пра тое, якія знакі ён учыніў перад фараонам, забыліся пра гэтыя кары егіпецкія, правда, забыліся аб гэтай вось смерці ўсіх першародных. Чаму мы сюды вось прыйшлі ў гэтую пустыню, у нас было гэтае месца, заўсёды вось вяртаемся да таго, што ў нас раней было. Бог вось дае нам уже знак. Колькі знакаў ён даў у тваім жыцці, колькі цудаў ён учыніў. А мы ўспамінаем пра горы мяса, якія мы заставілі дзесьці там, якіх так сапраўды ў нашым жыцці ніколі не было гэтага дабрабыту, ніколі не было гэтай свабоды. Той свабоды, якую можа даць нам толькі Христос, і можа даць нам яе толькі ў Эўхарыстыі, толькі вось у святой камуніі. Амен. Зараз вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, всемагутнага, стварыцеля неба і зямлі. Сына Божого, единородного, Души, Бога, Святого Светла, Бога соправдного, народженного исхода, единосутного Отцу, от Святого все спас, и Он тебе нас предвидит, и тебе наше избавление, зашел с неба, и утворился от Духа Святого, сделал Марии, и ставший человеком, упреждованный так само за нас, Приморским Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес, по Писанию, и взошел на небо, всякий праворучится, и снова придет в хвале, судить живых и померных, и Якову даст не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворца, веки зайцать и Сына походить, якому разом с Отцом и Сыном, належит поклонение и хвала, веки промовлял пророк. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один прост, для отпущения грехов, и шагаю воскрешение померных, и життя вечного в лучшем свете. Бог чакае нашых шчырых малітваў, таму праз пасрэдніцтва Езуса Хрыста узнясём да нашага нябеснага Айца супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён верна абвяшчаў людзям Евангелие і заклікаў іх да навяртання. Цябе просім. Молімся за нашу архідыяцэзію, каб, захоўваючы еднасць са сваім пастарам, яна была верная Пану Богу. Цябе просім. Молімся за тых, хто церпіць за недахопу любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці бязмежную любоў Бога Айца. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія прыступілі ў гэтым годзе да першай святой камуніі, каб яны пастаянна паглыблялі сваю еднасць з Езусам Хрыстом. Цябе просім. Молімся аб Божым благословенні і заступніцтве Маці Божай для Алексея і Юлії на новай дарозе жыцця. Цябе просім. Таксама молімся аб Божым благословенні, усіх патрэбных ласках для Андрэя. Цябе просім. Боже, давяраем Табе нашых памерлых блізкіх з нашых сем'яў, памерлую Ірыну, памерлых сем'яў Аўшэй, Серахан, Ергелевич, Лявончык. Прымі іх, Божа, да свайго валадарства. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы умелі святкаваць нядзелю, Дзень Пана,
присвячаючи наш час Богу і ближнім, Тебе просим. Всемогутный Боже, от Тебе походит усялякое добро, умацуй нашу веру, как мы были мужными вызнавцами Твоего имя, праз Христа, Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахеру принял Бог Отец Всемогутный. Милосердный Боже, з ласки Твоей освяти гэтыя дары, якія мы приносим Тебе, як духовную ахвяру, и учини, каб мы сами стали для Тебе вечным даром. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукою знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа.
Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче Всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во Царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супакою дні наши, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей одарить Его супокоем и едностью,
які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова.
Молимся. Боже наш Ойче, отуляй няспыннай апекай усіх, каго Ты аднаўляеш нябесным сакраментам. Не адмаўляй ім у сваёй дапамозе і ўчыні годнымі вечнага збаўлення. Праз Христа, Пана нашага. Присядьте, калі ласка. Дякую вялікі за кожную ахвяру, за дапамогу на карысць касцёла і кляштара усім, хто памагаў даглядаць тэрыторыю вакол касцёла, даглядаў кветкі, прыбіраў у касцёле. Дзякую вам вялікі. На гэтым тыдні мы адзначаем у панядзелак свята Найсвяцейшай Панны Марыі Анёльскай з Парцынкулі. У гэты дзень за наведванне ўвогуле касцёла парафіяльнага, гэта значыць там, дзе парафія, праўда, у нас усе касцёлы такія амаль што ў Беларусі, можна атрымаць таксама поўны адпуст, але ведаеце, што яшчэ таксама гэта больш францішканскае свята. Францішак выпрасіў гэтую прывілегію, таксама заахвочваем і запрашаем на святую імшу. У сераду ўспамін святога Яна Марыі Вянеі, святара, у пятніцу свята перамянення Пана. Запрашаем таксама наведаць нашу парафіяльную краму. І тут уже сёння неяк хочу трошку взяць і прарэкламіраваць кнігу аднаго святара, якога, можа, многія з вас ведаюць. Я маю надзею, што таксама памятаеце. Калісьці у нас на рэкалекцыі прыязджаў ксёндз Александр Жырнасек, і вось ён зараз знаходзіцца ўжо у Росіцы, напісаў такую кнігу «Памілаваны». Вельмі таксама цікавы яго жыццёвы досвед у гэтай кнігі вось апісаны. Такія ягоныя духоўныя перажыванні. Ведаеце, можа, калі памятаеце яго як рэкалекцыяніста, то ён адзін з тых, хто засноўваў такія вінаграднікі ў Воршы, быў вось шматгадовым таксама капеланам турмы ў Воршы і таксама чыніў паслугу экзарцыста у Віцебскай дыяцэзіі. Таксама вось з усіх зацікаўленыя могуць набыць гэтую кнігу. З такіх навінаў, што ў нас адбываецца, можа, большасць з вас ведае, таксама учора двух нашых братоў, якія калісьці тут праходзілі першапачатковую фармацыю, брат Павел Кузьміч і брат Вадзім, вось які сёння таксама дапамагаў за святой камуніі, яны склалі свае вечныя манаскія абяцанні. Таксама заахвочваю маліцца за іх і памятаць у вашых малітвах. Ну і таксама памятайце, учора сестра Ігнацыя свае імяніны святкавала, можна яшчэ павіншаваць, хто не зрабіў гэтага. На гэты час прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михаил, прошу нас.